Прывітанне, я цуда-жанчына. Сёння мы паговорым аб праблеме, якая часта застаецца незаўважанай, адзінота сярод людзей з псіхічнымі захварваннямі. Для многіх адзінота гэта не проста адсутнасць людзей побач. Гэта пачуццё глыбокай адлучанасці ад свету. Сацыяльная ізаляцыя можа сур'ёзна пагоршыць сімптомы псіхічных захварванняў, ствараючы замкнёнае кола пакут. Гэтыя нябачныя бар'еры перашкаджаюць людзям звяртацца па дапамогу і адчуваць сябе часткай супольнасці. Такія рухі, як Нідгабер, працуюць над тым, каб разбурыць гэтыя сцэны, прапануючы падтрымку тым, хто ў ёй мае патрэбу. Падтрымка і разуменне могуць змяніць жыццё. Кожнае добрае слова – гэта крок да выздараўлення. Звяртайцеся, слухайце, будзьце побач, мы павінны клапаціцца адзін аб адным, каб ніхто не адчуваў сябе адзінокім. Памятайце, разам мы мацнейшыя. Ніхто не павінен змагацца ў адзіноце. Дзякуй.